Чарговы месяц году і зноў зрабіўся чарговым месяцам пабіцця, здавалася б, вечных рэкордаў для самага ўзроставага гульца нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі Леброна Джеймса. І пасунуў у гэтым спісе KD не абы каго, а легенду NBA і ўсяго баскетболу Майкла Джордана. Ну і галоўнай навіной першага месяца гэтай вясны, безумоўна, зрабілася гульня між Маямі і Вашынгтонам, якая адбылася ў ноч на 11 сакавіка. Шаноўнае спадарства, вітаю! З вамі Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Спевы птушак і квітнеючыя дрэвы за вакном сведчаць нам пра пачатак вясны. А гэта значыць, што прыйшоў час даведацца пра найбольш цікавыя баскетбольныя навіны і падзеі яе першага месяца. І дапаможа вам у гэтым, як заўсёды, чарговы выпуск рубрыкі «Автоп месяца» праекта пра баскетбол па-беларуску. Ну што, пагналі! У ноч на 18 сакавіка абаронца Сакрамента Расел Уэстбрук увайшоў у топ-5 гульцоў за ўсю гісторыю лігі па колькасці выкананых рэзультатыўных перадач за кар'еру. Адметна, што ў гэтым матчы ён пераскочыў адразу 2 радкі, абышоўшы адначасова і найлепшага навічка 88-го года Марка Джексона, і былога двухразовага MVP і аднаго з найлепшых распасоўшчыкаў усіх часоў Стыва Нэша, якіх у вышэйзгаданым спісе раздзяляе ўсяго 1 асіст. А ў ноч на 20 сакавіка Шарлот Хорнетс вывелі з гульнявога звароту і адправілі пад скляпенне дамашняе арэны 30-ты нумар, пад якім клуб большую частку сваёй кар'еры прадстаўляў Дэл Кары. Кары правёў за Хорнетс 10 сезонаў з 1988 па 1998. Называўся найлепшым запасным гульцом у 1994 і да гэтай пары займае другое месца ў гісторыі гэтай франшызы па набраных у яе колерах ачках, трэцяе па колькасці дакладных трохачковых, чацвёртае па колькасці перахопаў, а таксама ўваходзіць у топ-10 гульцоў Шарлот па колькасці выкананых за кар'еру ў клубе рэзультатыўных перадач. Падтрымаць бацьку ў такі асаблівы для яго момант, вядома, прыйшлі ягоныя сыны, дзейсныя гульцы каманды Golden State Warriors Стэф і Сет Кары. У ноч на 13 сакавіка лідар Аклахомы Шэй Гілджес-Александр правёў 127-ю гульню запар, у якой набіраў 20 і больш ачкоў. Дзякуючы вось гэтаму дакладнаму кідку, канадскі абаронца Тандер пераўзышоў 126-матчавую серыю такіх матчаў легендарнага Вілта Чэмберлена і зрабіўся аднаасобным рэкардсменам у гэтай катэгорыі, якая проста-такі увасабляе сабой баскетбольную стабільнасць. А ў ноч на 22 сакавіка, дзякуючы вось гэтаму дакладнаму трохачковаму кідку, нападаючы Х'юстону Кевін Дюрэнт падняўся на 5-е месца за ўсю гісторыю нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі па колькасці набраных за кар'еру ачкоў. І пасунуў у гэтым спісе KD не абы каго, а легенду NBA і ўсяго баскетболу Майкла Джордана. Майкл Джордан – гэта ікона, бог баскетбола. Ён увасабляе ўсё, што я веру і да чаго імкнуся ў гульні. Таму так дзіўна, нават крыху па-вар'яцку адчуваецца пераўзыходжанне нейкіх ягоных дасягненняў. Ён задаў вельмі высокую планку, і таму асабліва прыемна хоць у нечым дасягнуць яе. Так адрэагаваў Дюрэнт на свой новы рэкорд. Чарговы месяц году і зноў зрабіўся чарговым месяцам пабіцця, здавалася б, вечных рэкордаў для самага ўзроставага гульца нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі Леброна Джеймса. Так, на пачатку сакавіка ў матчы супраць Дэнвера ветэран Лейкерс пераўзышоў легендарнага Карыма Абдул-Джабара і выйшаў на першае месца ў гісторыі лігі па колькасці дакладна выкананых за сваю кар'еру кідкоў з гульні. А ўжо ў другой палове месяца матч супраць Арланда зрабіўся 1612-й праведзенай гульнёй у кар'еры караля.
Гэта дазволіла Леброну абысці легенду Бостона і чатырохразовага чэмпіёна NBA Роберта Пэрыша і пабіць чарговы непераможны рэкорд па колькасці праведзеных за кар'еру матчаў. Ну і галоўнай навіной першага месяца гэтай вясны, безумоўна, зрабілася гульня між Маямі і Вашынгтонам, якая адбылася ў ноч на 11 сакавіка. Бо менавіта ў ёй нападаючы хіт Бэм Адэбая набраў ажно 83 ачкі і выйшаў на другое месца за ўсю гісторыю NBA па колькасці ачкоў, набраных у адным асобным матчы. Такім чынам, Бэм абышоў легенду Лейкерс Кобі Брайанта, які ў ноч на 23 студзеня 2006 набраў 81 ачко ў матчы супраць Таронта. У лізе адразу загучала мноства галасоў, якія намагаліся і намагаюцца нівеліраваць дасягнення Адэбая. Молы супернік быў слабы, і 36 набраных 83 ачкоў прыйшліся на штрафныя кідкі, а выканаў іх Бэм увогуле 43. І апошнія некалькі хвілін увогуле не былі схожыя на баскетбол, бо гульцы Маямі наўмысна фалілі дзеля таго, каб зацягнуць час і даць шанец Адэбая пераўзайсці Кобі. Але факт застаецца фактам. Нападаючы хіт устанавіў унікальнае дасягненне і надоўга ўпісаў сябе ў гісторыю Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. А як да гэтага рэкорда Бэма Адэбая ставіцеся вы? Пішыце ў каментарах. Вось такімі былі найцікавейшыя падзеі першага месяца гэтай вясны са свету NBA па версіі праекту пра баскетбол па-беларуску. А якія баскетбольныя навіны сакавіка дадалі б у гэты топ вы? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вамі быў Яўген і рубрыка «Автоп месяца». Чакайце наступнага выпуску. Падпісвайцеся на соцсеткі праекту пра баскетбол па-беларуску. Дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. І хай будзе баскетбол!